Вітаю вас! Сёння нядзеля, першы дзень сакавіка. А гэта значыць, што ў эфіры выніковая праграма «7 дзён». Мы віншуем вас з надыходам доўгачаканай вясны. Няхай яна прынясе цяпло не толькі на вуліцы, а і ў вашыя сэрцы. Дарэчы, нашы продкі адзначалі ў гэты дзень прыгожае свята пад назвай «Гуканне вясны», заклікаючы хутчэйшае абуджэнне прыроды. А яшчэ сёння адзначаецца Сусветны дзень грамадзянскай абароны. У бліжэйшую гадзіну нагадаем, чым жыла Віцебшчына на апошнія 7 дзён. Успомнім самае важнае, прааналізуем факты, падвядзем вынікі адыходзячага тыдня і паглядзім на падзеі вачыма нашых карэспандэнтаў. Мяне завуць Артур Смалякоў. Пачнем з галоўных рэспубліканскіх навін. Без людзей у пагонах у нас не будзе краіны. Пра гэта заявіў Александр Лукашенко на ўрачыстым мерапрыемстве з нагоды ўручэння дзяржаўных узнагарод афіцэрам сілавога блоку. Прэзідэнт падкрэсліў, што сітуацыя вакол Беларусі застаецца напружанай і галоўным аргументам у такіх абставінах з'яўляецца адзінства. Кіраўнік дзяржавы ўручыў генеральскія пагоны вышэйшаму афіцэрскаму составу. Недавно, встречаясь с учеными, я сказал, что без науки у нас нет будущего. Добавлю, что без людей в погонах, стоящих на страже правопорядка и закона, у нас вообще не будет ничего, в том числе и страны. Я абсолютно убежден, что заслуженные награды и новые погоны, которые вы сегодня получите, станут хорошим стимулом для вашей дальнейшей работы. Также убежден, что если потребуется, каждый из вас без колебаний сделает все возможное и невозможное для защиты Беларуси. Надежно и с достоинством, как должен это сделать настоящий офицер. Беларусі і Расіі жыццёва неабходна развіваць адносіны саюзніцтва. Так Александр Лукашенко выказаўся на пасяджэнні вышэйшага дзяржаўнага савета саюзнай дзяржавы. Прэзідэнт падкрэсліў, што геапалітычны расклад ставіць перад краінамі задачу быць гатовымі сумесна рэагаваць на любыя выклікі. У Маскве абмеркавалі таксама пытанні двухбаковага інтэграцыйнага ўзаемадзеяння, арганізацыі трансгранічных прыгарадных пасажырскіх зносін, стварэння камітэта па стандартызацыі і якасці саюзнай дзяржавы, узаемную падтрымку і супрацоўніцтва ў галіне міжнароднага правасуддзя, прысуджэнне прэміі ў галіне літаратуры і мастацтва. Технологический суверенитет, ставка на собственные ресурсы и компетенции, приоритет союзного продукта и защита общего рынка союзного государства – это те же самые рубежи безопасности, не менее важные, чем военные и внешнеполитические. И я уверен, что все вы по-настоящему осознаете ценность белорусско-российских отношений, беспрецедентную глубину нашей интеграции. Рассматриваемое сегодня решение позволит нам еще раз подтвердить востребованность формата союзного государства. А зараз кароткі анонс самых важных падзей, якія адбыліся ў паўночным рэгіёне краіны за апошнія 7 дзён. Мужнасць, гонар, патрыятызм. Віцебск урачыста адзначыў дзень абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл. Падрыхтоўку да вясновай пасяўной кампаніі абмеркавалі на пасяджэнні Віцебскага аблвыканкама. Пачаць работы на палетках рэгіён плануе праз некалькі тыдняў. Рэкордныя 400 тысяч квадратных метраў жылля. Вынікі работы будаўнічай галіны в обласці падвялі на калегіі камітэта па архітэктуры і будаўніцтве. Цікавая выстава, прысвечаная мужчынам, адкрылася ў Віцебску. Яе героі, вядомыя жыхары прыдзвінскага краю, паўсталі ў вобразах джентльменаў з мінулага. Паўночны рэгіён на гэтым тыдні маштабна адзначыў дзень абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Беларусі. Галоўнай кропкай на карце свята стала плошча Перамогі ў Віцебску, месца свяшчэннай памяці для кожнага жыхара вобласці. Урачыстасці тут распачаліся з самай раніцы. Яшчэ да пачатку цырымоніі гучаць ваенна-патрыятычныя песні, а на вялікіх экранах трансліруюць ролікі пра будні сучаснай арміі. Ушанаваць памяць герояў, павіншаваць афіцэраў і салдат сабраліся больш за 1000 чалавек. Прадстаўнікі ўлады, працоўных калектываў усіх раёнаў горада, ветэраны і моладзь. Яны ўсклалі вянкі і кветкі да вечнага агню каля мемарыяльнага комплексу ў гонар савецкіх воінаў, партызан і падпольшчыкаў Віцебшчыны. Як адзначылі ўдзельнікі цырымоніі, гэтае свята аб'ядноўвае ўсіх неабыякавых да лёсу сваёй краіны. Ад тых, хто каваў перамогу ў гады вайны, да тых, хто сёння надзейна ахоўвае дзяржаўную мяжу і гатовы выканаць любую задачу па абароне радзімы.
День защитника Отечества для нашей страны – это особый праздник. Праздник, когда мы чествуем людей, которые верно и беззаветно служат в защите нашей Родины. То, что сегодня представители всех общественных организаций, трудовых коллективов, молодежи пришли, именно отдают дань уважения тем, кто отдал свои жизни за нашу свободу, кто отстоял в самые такие сложные времена нашу страну. Это, конечно, очень символично, потому что именно на преемственности поколений строится наша страна, строится наша политика. Сегодня на защите нашего Отечества стоят все. Это не только вооруженные силы, мы это прекрасно видим. Мы видим то, что сегодня на защите стоит и правоохранительный блок, силовой блок, это и экономическая безопасность, финансовая безопасность, промышленная безопасность, продовольственная безопасность. Это все аспекты защиты нашей маленькой, но очень уютной, гордой, самодостаточной страны. Поэтому всех, пользуясь случаем, поздравляю с этим замечательным праздником. Пасля афіцыйнай часткі да мемарыяла пацягнулася вялікая калона гараджан. Чырвоныя кветкі каля вечнага агню сталі сімвалам удзячнасці за мірнае неба, якое сёння застаецца галоўным прыярытэтам нашай краіны. Віцебскі яшчэ раз пацвердзіў: 23 лютага гэта не проста дата ў календары, а дзень адзінства, мужнасці і патрыятызму. Ад шчырага сэрца віцебскіх ваеннаслужачых з нагоды свята пачаставалі дамашняй выпечкай. Традыцыйная рэспубліканская акцыя Беларускага саюза жанчын «Маміны пірагі» прайшла па ўсёй вобласці. Да Дня абаронцаў айчыны жанчыны сваімі рукамі прыгатавалі пачастункі і прывезлі іх у вайсковыя часці, каб падзякаваць за службу, сказаць цёплыя словы і парадаваць ваеннаслужачых. Сотні актывістак Беларускага саюза жанчын, прадстаўніцы прадпрыемстваў, арганізацыі і навучальных устаноў стварылі сапраўдныя шэдэўры з цеста і падрыхтавалі невялікі канцэрт. Ваеннаслужачым 103-й віцебскай паветрана-дэсантнай брыгады прыемна атрымаць такое прывітанне ў свята. Яны падзякавалі жанчынам за увагу, клопат и добрыню. Для нас это всегда радость, всегда счастье, особенно для солдат, военнослужащих срочной службы. Это помогает им в ратной службе и настраивает на нормальную работу и более ответственное отношение к защите своего отечества. Приятно, понимаю, что тебя дома ждут, любят, ценят то, что ты здесь, защищаешь свою семью, родину. Много вдохновения и желания появляется дальше служить. Мы соединяем наших молодых ребят с теми мамами, девушками, которые сегодня ждут их дома. И пускай как можно больше таких акций будет среди наших женских организаций. И тем самым мы показываем, что мы вместе. Мы для того, чтобы согреть, обогреть и доставить любовь нашему подрастающему поколению, нашим настоящим патриотам, которые сегодня выполняют свой воинский долг. Смак дома. Акцыя «Маміны пірагі» традыцыйна праходзіць да Дня абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Беларусі. Актывісткі Саюза жанчын 5-й год частуюць ваеннаслужачых дамашняй выпечкай і дзякуюць за гатоўнасць абараняць краіну. Віцебскія праваахоўнікі і вайскоўцы прысвяцілі забег Дню абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Беларусі. У святочным кросе на палігоне Лосведа прынялі ўдзел каля 300 мужчын у пагонах. Кіраўніцтва і асабовы састаў органаў унутраных спраў рэгіёна, ваеннаслужачыя і байцы атрада асобага прызначэння. Калону ўзначаліў начальнік управлення ўнутраных спраў Максім Субота. Дыстанцыя склала 5 кіламетраў. На ёй былі прадугледжаны і дадатковыя выпрабаванні. Двойчы байцы спыняліся, каб зрабіць адцісканні ў гонар святочнай даты. Кульмінацыяй стала ўрачыстае ўзнагароджанне. За добрасумленную службу салдаты і афіцэры атрымалі падзякі, граматы і ведамасныя ўзнагароды. Супрацоўніцы дзяржаўтаінспекцыі Віцебскай вобласці павіншавалі са святам вадзіцеляў мужчын. У цэнтры горада з самага ранку інспектары спынялі аўтамабілі зусім не дзеля таго, каб праверыць дакументы альбо выпісаць штраф за парушэнне правілаў дарожнага руху. Замест гэтага прывабныя супрацоўніцы ДАІ шчыра віншуюць кіроўцаў з Днём абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Беларусі і вручаюць падарункі. Пры гэтым яшчэ раз нагадваюць пра бяспеку на дарогах. Андрей Леонидович, разрешите от сотрудниц ГАИ Витебской области поздравить вас с замечательным праздником, пожелать вам крепкого здоровья, зеленого света на пути, поменьше опасных поворотов, чтобы дорога приносила только удовольствие. Ну и, конечно же, соблюдайте правила дорожного движения. Небольшой подарок от нас. Большое сейчас спасибо. Кого-то там останавливают, поздравляют, желают легкие подарки такие прекрасные. Неважно там, что лежит, важно сам факт.
мне подарили. Конечно, домой приду и ребенку маленькому, и жене покажу, расскажу, они тоже порадуются. Мы стараемся наших водителей порадовать, и, конечно же, мы делаем это не просто для поздравления. Конечно же, главная цель – это лишний раз пропагандировать соблюдение правил дорожного движения. И вот когда мы делаем это в такой креативной, непринужденной обстановке, конечно же, мы видим в глазах людей то, что наши водители понимают, то, что все-таки правила дорожного движения соблюдать необходимо. Традыцыйная віншавальная акцыя Дзяржаўтаінспекцыі да Дня абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь прайшла ва ўсіх раёнах Віцебскай вобласці і падарыла вадзіцелям святочны настрой і шчырыя усмешкі. 18 новых жыхароў паўночнага рэгіёна нарадзіліся ў Дзень абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Беларусі. 4 з іх з'явіліся на свет у Віцебскім абласным клінічным радзільным доме. Адзіны будучы абаронца ў гэтай кампаніі маленькі Максім. Яго маці прыехала з Оршы. Для яе гэта другое дзіця. Дома Максіма чакае старэйшы брат. Кампанію нованароджанаму хлопчыку ў абласным раддоме склалі 3 дзяўчынкі. Яны нарадзіліся ў сем'ях віцяблянак і жыхаркі Глыбокага. Гэта первые, другие и третьи дети у семьях. Рождение ребенка – это и так самая огромная радость и счастье, но в такой праздник 23 февраля – это еще и запоминающийся день. Я уже в этом роддоме 2-й раз. Здесь очень хороший персонал, все врачи очень квалифицированные, всегда есть помощь, всегда поддержка, поэтому рожать в этом роддоме очень комфортно. В год белорусской женщины, я думаю, что все-таки должен произойти такое вот увеличение в сторону рождаемости, и все те мероприятия, которые принимаются на уровне республики, на уровне области, должны дать положительный результат. А самое главное – это, конечно, осознанность наших семей, и в первую очередь молодых семей. Для этого у нас есть квалифицированные родильные дома, где имеются кадры, где есть медицинское оборудование, и где мы с вами на высоком уровне можем оказывать медицинскую помощь, не глядя, где проживает данная женщина. Для нее доступно все. Перавагу сярод народжаных на Віцебшчыне 23 лютага утрымлівае моцны пол. У святочную дату на свет з'явіліся 12 хлопчыкаў і 6 дзяўчынак. А сапраўдным асілкам лютага ўрачы называюць дзіця, якое нарадзілася ў абласным клінічным радзільным доме некалькі дзён таму. Яго вага перавысіла 5 кілаграмаў. Падрыхтоўку да вясновай пасяўной кампаніі абмеркавалі на пасяджэнні Віцебскага аблвыканкама. Сёлета пасяўныя плошчы ў паўночным рэгіёне 306 тысяч гектараў. Палову з іх адвядуць пад збожжавыя зернебабовыя культуры. Больш гектараў засеюць пад кукурузу на зерне – 30 тысяч, каб забяспечваць кармамі жывёлагадоўлю. Зараз гаспадаркі актыўна рыхтуюцца да пасяўной. Да пачатку сакавіка тэхніка павінна быць гатова на 90%. Пачаць сезонныя работы плануюць праз 3-4 тыдні у залежнасці ад умоў надвор'я. Область обеспечена семенами зерновых культур, ярового рапса, картофеля, льна. Тут вопросы практически сняты. Сейчас идет еще небольшая доработка, проверка на кондицию семян, проработаны вопросы и по механизаторским кадрам. Определены 377 человек, закрепляются с промышленных предприятий Витебской области, а остальные будут работать и практиканты, тоже определено, и из других работ будут перемещаться люди. Сегодня семена, имеющиеся полную потребность, очищены, проверены, ну и готовы к севу. Ведется на данный момент, если по семенах закупка элиты, которая необходима не менее 15% от всех объемов будет посеяна элитой рамыми культурами. Ну и завершением работной техники. Сегодня, если касаемо энергонасыщенных тракторов, в районе них 54 единицы, на сегодняшний день 95% полностью готовы к севу. Па назіраннях спецыялістаў, зімоўка азімых культур сёлета праходзіць добра. Важна, як пойдзе раставанне снегу ў сакавіку. Ёсць сур'ёзная пагроза паводкі. Да прыкладу, у Верхнядзвінскім раёне вышыня снежнага покрыва каля паўметра. Аграрыі рыхтуюцца да вялікай вады.
Суровая зима з вялікай колькасцю снегу прывяла да павышэння ўзроўню вады ў заходняй дзвіне. Верагоднасць вясновай паводкі на тэрыторыі рэгіёна высокая. Гатоўнасць усіх службаў да прыродных катаклізмаў абмеркавалі на пасяджэнні абласной камісіі па надзвычайных сітуацыях. Узняцце ўзроўню вады да небяспечных значэнняў і падтаплення населеных пунктаў чакаюць у гарадоцкім, верхнядзвінскім, міёрскім і полацкім раёнах. Да ратаўнікоў пачалі паступаць звароты наконт падтапленняў прыдамавых тэрыторый і падвальных памяшканняў. Спецыялісты працягваюць маніторыць гідралагічную сітуацыю і прымаюць меры для арганізацыі бяспекі. Мы уже заблаговременно отработали со всеми службами, начиная от информирования населения, предупреждая о последствиях, которые будут, о заблаговременном подготовке мест в случае отселения, ведь мы порядка в 2023 году 53 граждан, 14 детей отселяли от домовладений, в которых граждане оказались в трудной жизненной ситуации. Сегодня эта работа продолжается. Сегодня в рамках поручения главы области организованы и проведены проверки готовности в Городокском, Верхнедвинском районах, органов власти, всех соответствующих служб. Если погодные условия сложатся такие, которые сейчас есть, то в принципе мы не ожидаем резкого прироста воды, который может нарушить. Но мы готовы к худшему варианту. Ратаўнікі гатовы аператыўна рэагаваць і ліквідаваць магчымыя надзвычайныя сітуацыі. Для гэтага ў кожным раёне вобласці створаныя спецыяльныя атрады. Ёсць адпаведная тэхніка і абсталяванне. У выпадку пагрозы жыццю і здароўю грамадзян супрацоўнікі МНС неадкладна акажуць усю неабходную дапамогу. Тым часам камунальныя службы працягваюць барацьбу са снегам і наледдзю. Асаблівую увагу надаюць пешаходным пераходам і тратуарам. Штодзень на комплекснай уборцы задзейнічаны звыш 200 чалавек. Спецыялісты ачышчаюць прыпынкі грамадскага транспарту, пешаходныя дарожкі ў дварах дамоў, пасыпаюць тратуары пясчана-саляной сумессю. З дапамогай аўтагідрапад'ёмнікаў і спецыяльнага абсталявання збіваюць ледзяшы з дахаў шматпавярховых дамоў. Самое главное – это вот вычистить, значит, пешеходки, от подъезда выходы, вот, всех домах пройти, крыльца почистить. Когда вот снега нет и уже начинается скользко, мы обязательно посыпаем. Тоже стараемся встать рано очень, потому что, чтобы люди шли на работу, как бы уже было более-менее пройти можно. 20 единиц техники у нас работает на дворовых территориях по очистке. Это и вывоз снега, уборка наледи. В первую очередь то, что мы делаем, это очищаем выходов из подъездов, дорожек, тротуаров, заезды. Это чтобы люди могли пройти, машины разъехаться. Сейчас на данный момент очень большой у нас уклон, это на посыпку дворовых территорий. Она у нас как в ручном режиме, так же и механизированным способом проявляется. На данный момент вот за весь зимний период мы уже израсходовали около 750 тонн песко-соляной смеси. Акрамя таго, на вуліцах гарадоў працуе спецыялізаваная тэхніка. Для ўборкі і вывазу снегу задзейнічаюць трактары, самазвалы і грэйдары. Толькі ў Віцебску штодзень на барацьбу з наступствамі стыхіі выязджаюць больш за 40 машын. Будаўнічая галіна вобласці ў 2025 годзе спрацавала эфектыўна. У рэгіёне ўзведзены звыш 400 тысяч квадратных метраў жылля. Такі паказчык дасягнуты ўпершыню за 12 гадоў. Вынікі работы падвялі на калегіі камітэта па архітэктуры і будаўніцтве Віцебскага аблвыканкама. Летась практычна ўдвая павялічыліся аб'ёмы ўводу арэнднага жылля. Пераважна ў раёнах. На гэтым зараз робіцца акцэнт. Задача в 2026 году построить не меньше 80 тысяч квадратных метров такого жилья и в основном ориентироваться это на регионы с целью закрепления, обеспечить условия закрепления кадров в регионах. Мы планируем в 16 районах Витебской области построить такие вот арендные дома. И задача сегодня руководством стоит увеличивать объем подрядных работ, скажем так, вытесняя с рынка строительного Витебской области организации подведомственные другим регионам. Поэтому сегодня и будем настраивать на это наше предприятие с целью увеличения и кадрового потенциала. Сёлета на Віцебшчыне з'явіцца шэраг новых сацыяльных аб'ектаў. Дзіцячы сад у Лепелі, хірургічны корпус абласной клінічнай бальніцы. Запланавана будаўніцтва 6 сельскагаспадарчых памяшканняў. У Полацку завершыцца рэканструкцыя моста праз раку Палата.
В этом году мы планируем строительство 3 многоквартирных жилых домов. Один это будет строиться жилой дом в микрорайоне Аэропорт, 2 в других микрорайонах города. Строительство поликлиники в микрорайоне Аэропорт города Полоцка. Это новый объект, который позволит значительно улучшить качество медицинского обслуживания микрорайона Аэропорт, где сосредоточено основное количество молодых семей. Объекты для привлечения трудовых ресурсов будут строиться, возводиться и на территории сельского населенного пункта городок Кушлики. Там будет построено 5 двухквартирных арендных домов. У будаўнічай сферы паўночнага рэгіёна працуюць 12,5 тысяч чалавек. Лепшыя прадстаўнікі галіны на выніковай калегіі атрымалі граматы і падзякі. Дарэчы, пытанне аплаты працы работнікаў таксама на асаблівым кантролі. Летась зарплаты будаўнікоў в обласці выраслі больш чым на чвэрць. Профессионалы, матули, прыгажуни. 2 десятки делегаток представить Витебшчыну на масштабном республиканском форуме «Жанчыны и будучыня вёскі». Ён адбудзецца ў сталіцы ў пачатку сакавіка. Усе рэгіёны краіны накіруюць для ўдзелу сваіх кандыдатаў. Гэта прадстаўніцы розных сфер дзейнасці, адукацыі, культуры, аховы здароўя і сельскай гаспадаркі. А яшчэ маці, жонкі і дочкі. Витебскі раён на форуме прадставіць чалавек года Витебшчыны, начальник бройлерного цеха птушкофабрики Людмила Бурдынская. На женщинах у нас все держится. Много работает у нас в коллективах женщин. Женщин везде больше, и как-то на них больше опора идет. Женщины и мамы, женщины и вместо папы бывает. Женский форум, это, я так думаю, очень интересно будет. Будет много незнакомых людей, можно будет о чем-то поговорить, с кем-то познакомиться, что-то интересное посмотреть, возможно, узнать что-то новое, чем-то заинтересоваться еще. Год беларускай жанчыны – гэта прызнанне і падтрымка айчынных жанчын, іх неацэннага ўнёску ў сям'ю, эканоміку і грамадскае жыццё. Свае ініцыятывы дэлегаткі абмяркуюць у Мінску на рэспубліканскім форуме «Жанчыны і будучыня вёскі». Призвание «Мама». Республиканская акция, присвяченная году белорусской жанчыны, стартуе 1 сакавіка. Инициатива белорусского дзіцячага фонду накіравана на популяризацию роли сучаснай айчыннай жанчыны-маці и повышение статусу бацькоў-выхавальнікаў дзіцячых домов сямейнага типу и маці дзяцей з інваліднасцю. Сем'і разом с детьми падрыхтуюць видеоролики про святочныя и культурные падзеі и сумесныя актыўнасці. Акция, которая запущена в год белорусской женщины Белорусским детским фондом, является логичным продолжением нашей программы и направлена на поддержку, на информацию о таких женщинах, для которых их профессия стала настоящим призванием. Отсюда и название нашей замечательной акции «Призвание мама», в которой могут принять участие детские дома семейного типа, замещающие семьи, а также семьи, воспитывающие детей-инвалидов. Для участия в акции мы предлагаем прислать маленькую видеопрезентацию семьи, а также видеоролик о любом значимом событии из жизни большой семьи. Поэтому мы надеемся, что акция будет идти в течение полугода до октября, и мы получим много работ от наших всех детских домов семейного типа и многих замещающих семей, которые расскажут о своих замечательных больших традициях. Прыняць удзел у рэспубліканскай акцыі «Прызванне мама» можна да 14 кастрычніка. Па выніках праекта найбольш актыўныя ўдзельніцы з абласцей і Мінска атрымаюць запрашэнне на ўрачыстае мерапрыемства ў сталіцы. Насуперак стэрэатыпам больш за 150 прадстаўніц прыгожага полу сёння асвойваюць мужчынскія прафесіі ў Віцебскім дзяржаўным тэхнічным каледжы. Зваршчыкі, будаўнікі, аўтаэлектрыкі, слесары. Дзяўчаты праходзяць навучанне па розных спецыяльнасцях. Пра рашучасць і смелы выбар наш карэспандэнт Інна Падрэцкая. Сёння Ксенія Гантарук можа з лёгкасцю пакласці плітку, абліцаваць і пафарбаваць сцены. Мужчынскую выдаўнічую прафесію дзяўчына асвойвае ў Віцебскім дзяржаўным тэхнічным каледжы. Нежаночую спецыяльнасць выбрала мэтанакіравана. Строительная сфера меня интересовала давно. Поэтому я решила поступить в Витебский государственный технический колледж, чтобы реализовать свою мечту. У меня отец был строитель, поэтому я наблюдала, как у него это получается, меня это интересовало.
И в каком-то моменте я решила то, что хочу попробовать себя в этой сфере. Специальность облицовщик-плиточник девочки выбирают. Где-то вот группа из 25 человек, там всегда существует около 5 девчонок-строителей. Значит, и приходят сюда, приходят, работают, обрабатывают плитку, учатся, опыта набираются. Звыклыя жаночыя аксесуары змяніла на мужчынскія Аліна Шняк. Дзяўчына можа зварыць не толькі суп, а і металічную канструкцыю. Аднолькава добра спраўляецца і са спецыяльным абсталяваннем на занятках у каледжы, і з бытавымі справамі дома. А тое, што месца жанчыны выключана на кухні, лічыцца старэлым стэрэатыпам. В детстве я увидела, как папа варит на даче ограждение. Мне это понравилось, и я захотела попробовать себя в этой специальности. Знайсці паломкі і адрамантаваць машыну – задача зорачкай для большасці дзяўчат, але не для Марыі Пятроўскай. Навучэнка каледжа асвоіла дыягностыку транспартных сродкаў. Аўтамабілі ёй цікавыя не менш, чым хлопцам. У меня в семье мама дальнобойщик, у нее была большая тяга к большим машинам, я пока начинаю только с малых, тоже стараюсь в них разбираться, учиться. Прадстаўніцы прыгожага полу ў Віцебскім дзяржаўным тэхнічным каледжы асвойваюць мноства нежаночых прафесій. Зваршчык, будаўнік, аўтоэлектрык, слесар – спецыяльнасці запатрабаваныя незалежна ад полу. Эти специальности очень важны, они очень востребованы, и даже заявки после окончания данной специальности на выпуске от предприятий очень-очень много, огромное количество. Поэтому девчонки тоже знают, куда идут. В будущем они понимают, что они будут с высокой заработной платой, в принципе, с очень хорошим рабочим местом. Сучасныя дзяўчыны уласным прыкладам даказваюць, у прафесіях няма ніякага падзелу на мужчынскія і жаночыя. Важнае толькі ўменне і жаданне працаваць. Інна Падрэцкая, Антон Левін, навіны Віцебск. У ВНУ без іспытаў. На Віцебшчыне прайшоў заключны этап універсітэцкіх алімпіяд. Сёлета за працэсам сочаць прадстаўнікі дзяржкантролю. Усё для таго, каб забяспечыць абітурыентам роўныя магчымасці пры паступленні ва ўстановы вышэйшай адукацыі. Да ўдзельнікаў і арганізатараў прад'яўляюцца тыя ж патрабаванні, што і пры правядзенні цэнтралізаваных экзаменаў і тэсціравання. Матэматыка, біялогія, руская, беларуская і англійская мовы, выяўленчае мастацтва. У ВДУ імя школьники проверили свои веды по шэрагу прадметаў. Для сдачи я выбирала такие предметы, как биология и история. Поступать планирую сюда, в ИГУ, Машерова, на специальность социальной психологии. Сдавала биологию и историю в контексте всемирной. Очень хочу поступить в ИГУ Машерова на специальность социальный педагог-психолог. Университетская олимпиада проводится уже в 4-й год. В этом году, как никогда, у нас максимальное количество допущенных участников. Предварительный этап прошло 811 человек. Участники проходят 2 тура. Первый тур дистанционный по соответствующим предметам, и в случае, когда они набирают соответствующее количество баллов, они проходят очный тур. Комитету госконтроля доверена часть шифров, которые получаем для расшифровки заданий. Мы обеспечиваем прозрачность всего процесса. Сначала мы расшифровываем задания, отпечатываем их, под нашим контролем они складываются в пакеты. И по большому счету мы работаем так же, как мы работаем в нашей стандартной ситуации, когда мы контролируем централизованное тестирование. Усяго ў Віцебскай вобласці ў заключным этапе універсітэцкіх алімпіяд прынялі ўдзел каля 1900 навучэнцаў. Для школьнікаў гэта рэальны шанец стаць студэнтамі. Пераможцы атрымліваюць права быць залічанымі ў ВНУ без уступных іспытаў. Трэці этап рэпетыцыйнага тэсціравання стартаваў у Беларусі 1 сакавіка. Зарэгістравацца на іспыты можна праз асабісты кабінет на сайце Рэспубліканскага інстытута кантролю ведаў. Самыя папулярныя прадметы папярэдніх этапаў – руская, беларуская і англійская мовы, матэматыка, фізіка і біялогія. Праверыць свае веды можна па 14 вучэбных дысцыплінах. Новы – гісторыя Беларусі ў кантэксце сусветнай гісторыі. Такая рэпетыцыя іспытаў дае магчымасць пазнаёміцца з тэмамі, типами и формами заданняў, вызначыць прабелы і падрыхтавацца да ЦТ больш эфектыўна. Трэці этап рэпетыцыйнага тэсціравання працягнецца па 30 красавіка.
Вобраз будучыні Беларусі і ролю моладзі ў развіцці краіны абмеркавалі ў Віцебскім дзяржаўным універсітэце імя Машэрава. У рамках інфармацыйна-аналітычнага праекта «Будучыня цяпер» са студэнтамі ВНУ горада сустрэўся аналітык Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў. Спектр тэм шырокі, ад моладзевай палітыкі да інфармацыйных выклікаў і пагроз. Фармат размовы неафіцыйны, каб абмеркаваць надзённыя пытанні, якія хвалююць моладзь, і пачуць іх ідэі и пропановы. Молодежи в первую очередь интересно, куда двигаться дальше, чтобы немножечко, наверное, подсказали. Искусственный интеллект, информационные технологии, либо развитие региона, развитие туристического потенциала и искать себя в этой сфере, например. С молодежью нужно работать, нужно разговаривать открыто. При помощи Министерства образования вот этот проект организовывается именно таким образом, чтобы молодежь не стеснялась высказываться. Молодежь сейчас интересует достаточно большое количество направлений. Мои коллеги очень интересуются новостной повесткой. Я, наверное, заинтересована в искусственном интеллекте, потому что у меня есть соответствующие проекты. Также я заинтересована в теме устойчивого развития, потому что у меня тоже соответствующие проекты, и аналитические исследования в рамках молодежного нашего аналитического сообщества. Агучыць свае ідэі і ініцыятывы студэнтам прапануюць праз рэспубліканскі моладзевы конкурс аналітычных праектаў і даследаванняў. Яго праводзяць для развіцця аналітычнага руху сярод моладзі. Лепшыя канкурсанты будуць запрошаны да ўдзелу ў летняй школе маладога аналітыка і атрымаюць магчымасць далучыцца да адукацыйных і экспертных мерапрыемстваў Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў. Прафарыентацыя і магчымасць атрымаць першы працоўны вопыт. На Віцебшчыне стартаваў штогадовы праект «Выбіраем студаатрад». У установах сярэдняй і вышэйшай адукацыі для будучых байцоў студатрадаў праходзяць майстар-класы, выставы і інтэрактывы ад лепшых студэнцкіх атрадаў рэгіёна. Адной з пляцовак стаў Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт. Юнакі і дзяўчаты пагутарылі з камандзірамі і байцамі, даведаліся, як праходзяць працоўныя будні атрадаў падчас трэцяга працоўнага семестра. Акрамя інфармацыйнай часткі ў праграме знаёмства з вакансіямі і магчымасць запоўніць анкеты для працаўладкавання. Вместо того, чтобы летом просто лежать на кровати, ты можешь поехать с ребятами в Минск и проявить себя. Много незнакомых ребят, с которыми ты раньше не общался. Вот это все сближает. Мы работали на МАЗе, я работал в ЦСА, цех сборки автомобилей, да. Там, то есть, идет документация, ты должен сверяться, на какую машину, какая комплектация, ставить нужные детали. Стройотряды дают возможность студентам проявить свои лидерские качества, заявить о себе. Наш университет гордится нашими студотрядами, потому что много достижений, много успехов. Студатрадаўскаму руху ў нашай краіне больш за 60 гадоў. Гэта адзін з запатрабаваных напрамкаў дзейнасці Саюза моладзі. Для студэнтаў гэта не толькі магчымасць зарабіць, а і асаблівая атмасфера сяброўства, якая застаецца ў памяці на доўгія гады. С клопатам пра самых маленькіх. На Віцебшчыне павялічыцца колькасць груп для дзяцей да 2 гадоў. Гэтай вясной яны дадаткова адкрыюцца ў больш чым 25 установах дашкольнай адукацыі. Такое рашэнне прадыктавана запытамі бацькоў. Для сучасных мам гэта магчымасць плаўна падрыхтаваць малых да дзіцячага сада, а таксама раней вярнуцца на работу. У гэтым упэўнілася наш корэспандэнт Інна Падрэцкая. Двухгадовая Хлоя Сцяпанова – адна з самых маленькіх выхаваных віцебскага дзіцячага садка нумар 112. За апошнія паўгода праменьчык паспеў стаць для яе другім домам. Тут яна абедае, спіць, гуляе з аднагодкамі і развіваецца. Гэта час адаптацыі не толькі для дзяўчынкі, а і для яе маці. Мы отдали ребенка раньше в сад, чтобы он прошел социальную адаптацию. Тут есть возможность получить различные навыки самообслуживания, моторики, развитию речи. Также и мне после декрета пройти мягкую социальную адаптацию к работе. Усяго ў групе для самых маленькіх 10 хлопчыкаў і дзяўчынак. Чаргаванне спакойных і актыўных гульняў, прагулкі на свежым паветры, дзённы сон. Рэжым дня асаблівы і пабудаваны з улікам узроставых асаблівасцяў. Для ўсебаковага развіцця дзяцей створаны ўсе неабходныя умовы. В саду он здесь приобретает навыки самообслуживания, плюс соблюдается режим дня, что очень важно. У него появился интерес и к рисованию, и к музыке. Он очень любит музыкальные занятия, которые здесь проводятся на базе сада. Поэтому я вижу, что препровождение в саду за эти полгода
большое влияние оказывает на моего ребенка. Созданы все необходимые условия для разностороннего развития наших малышей. Имеется игровая, раздевальная, спальня, а также особенностью нашего проекта детского сада является встроенная прогулочная веранда, где наши дети могут гулять, несмотря ни на какие погодные условия. В Первомайском районе организована работа 5 групп для детей в возрасте до 2 лет. 3 группы расположены в детских садах микрорайона Билева. С марта месяца мы планируем открыть группу в микрорайоне Тарный. К началу учебного года мы планируем открытие еще 5 таких групп в Первомайском районе. У бацькоў і раней была магчымасць аддаваць у садзік дзяцей да 2 гадоў. Але апошнім часам попыт на месцы для самых маленькіх значна ўзрос. Сёння ў паўночным рэгіёне працуюць 65 груп другога ранняга ўзросту. У сакавіку з'явіцца яшчэ 2 дзясяткі. Усё, каб падтрымаць сем'і, дапамагчы мамам рэалізаваць сябе ў прафесіі і даць дзецям якасную дашкольную адукацыю з самых ранніх гадоў жыцця. Інна Падрэцкая, Яўген Тарбенка, навіны Віцебск. Сила, надзейнасць, адказнасць. Унікальная выстава, прысвечаная мужчынам Прыдзьвінскага краю, адкрылася ў Віцебску. У абласным краязнаўчым музеі можна ўбачыць больш за 150 арыгінальных фотокарцін. На партрэтах людзі, добра вядомыя жыхарам паўночнага рэгіёна. Тыя, хто ствараў гісторыю Віцебшчыны і працягвае гэта рабіць сёння. Героі экспазіцыі сапраўдныя джентльмены з мінулага. Звыклыя пінжакі і гальштукі яны змянілі на фракі і іншую вопратку початку 20-го стагоддзя. С новой стороны открылось то, что практически каждый из здесь представленных людей он артист. Да. В душе артист. И действительно этот облик, играют. Люди играют, ту эпоху играют, и у них получается. Фотосъемка буквально там продолжалась, наверное, 2,5-3 минуты. Да, на выходе получилось такой интересный результат. Нас поставили в один ряд, можно сказать, с такими метрами Витебской области по различным сферам деятельности. Поэтому я очень доволен и удивлен, приятно. Наши деятели культуры, не побоюсь этого высокого звания, они не перестают удивлять. На обычном полотне они просто тут делают чудеса. Всех я знаю, длительное время, и, конечно, очень хорошо переданы харизма и характер всех тут персонажей. Ну и, естественно, мне мой портрет тоже понравился. Нам хотелось творческую художественную выставку, поэтому мы их окунули в начало 20 века, сделали таких джентльменов, котелок, трость, фрак, платок. Нам хотелось показать прежде всего им самим и нашим горожанам, какие у нас классные, красивые наши защитники. Маэстра авацыі, агент добрага густу, джентльмен без права на забыццё. Цікавыя назвы для кожнай карціны прыдумаў штучны інтэлект, прааналізаваўшы фота. Такая незвычайная экспазіцыя стала падарункам да Дня абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Беларусі. Акрамя таго, гэта магчымасць папоўніць фонды музея каштоўнымі экземплярамі, якія стануць часткай летапісу гісторыі Віцебшчыны і горада на Дзвіне. Сотні гараджан сабрала свята вясны ў культурна-гістарычным комплексе «Залатое кола» горада Віцебска Дзвіна. Масленіцу адзначылі маштабна і з размахам, згодна з народнымі традыцыямі. Пад рытмы святочнага канцэрта не ўтрымаліся ад танцаў ні дарослыя, ні дзеці. У праграме гульні, конкурсы і спартыўныя спаборніцтвы. Перацягванне каната, праверка трапнасці ў кіданні кольцаў, хакейныя шашкі, лабірынт з павуціння, а яшчэ разнастайныя майстар-класы. Делается на этом празднике куколки-масленички. Масленички можно сделать из ткани, также из соломки. Они символизируют провод зимы. То есть все плохое мы заворачиваем в эти куколки, а потом мы их сжигаем. Я рисую птичку в розовых цветах. Тут очень классно. Мы тоже дома блины печем. Потрясающее, мне кажется, мероприятие. Вкусные блины, но не только блины. Есть и драники наши белорусские потрясающие, и колбаски. Все, что хочет народ, только пожалуйста, все для вас. Игры, забавы, просто суперский праздник. Мы даже успели попробовать блины, и масленица – это вообще самый классный праздник.
Галоўнай масленічнай стравай духмянымі блінамі частуе сям'я Чувілавых. Штогод да Александра і Тацяны выстройваецца вялікая чарга. Усё з-за сакрэтнага рэцэпту продкаў і старажытнага спосабу выпякання круглых сімвалаў сонца. Как всегда, на молоке, яйца. Да, бабушкин рецепт. Колода просто растекалась на несколько частей, составлялась подпит воздуха, и она горела так. Не надо было растапливать печь, а запах совсем другой и вкус другой. Адразу пасля масленицы у праваслаўных вернікаў пачаўся вялікі пост, самы строгі і працяглы ў царкоўным календары. Ён будзе доўжыцца 7 тыдняў і завершыцца галоўным хрысціянскім святам – Воскрэсенне Хрыстова. Вялікі пост – гэта не толькі час строгіх абмежаванняў у ежы, а і духоўнага ачышчэння. Энергія традыцыі, спадчына грамадства. Свята нацыянальнай творчасці «Этно» упершыню прайшло ў Віцебску. Новы праект прысвечаны Міжнароднаму дню роднай мовы. Праграма насычаная, майстар-класы па народных рамёствах, мовах і традыцыйных мастацтвах, а таксама гала-канцэрт з нацыянальнымі песнямі, танцамі і паэзіяй. З падрабязнасцямі Інна Падрэцкая. Званок на урок, парты, дошка і настаўнік. У канцэртнай зале Віцебск усё як у сапраўднай школе. Свята нацыянальнай творчасці «Этно» адкрыла агульная дыктоўка «Беларусь – краіна міру». Паўсотні гараджан праверылі свае веды па беларускай мове і выказалі любоў да роднага слова. Очень здорово, что у нас такое мероприятие, которое приурочено к Дню родного своего языка. Конечно, очень хотелось поучаствовать, написать этот диктант, вернуться в школьные годы, так скажем. Некоторое волнение, конечно же, было, но, безусловно, это все равно было очень интересно, и поэтому это очень хороший опыт. Я очень рада, что я это сделала. Это та магчымасць кожнага долучыцца яшчэ раз да нашай роднай бацькавай мовы. І вельмі выдатна, што такія дыктоўкі і такія традыцыі жывуць у нас у народзе. Мне сёння было вельмі прыемна пісаць, і не толькі пісаць, но і размаўляць, разважаць, думаць па-беларуску. Гэта сапраўды модна. Удзельнікі свята акунуліся ў свет беларускіх традыцый. З народным рукадзеллем пазнаёміла выстава клуба аматараў вышыўкі «Чароўная нітка». У экспазіцыі вясельныя сямейныя ручнікі, абрусы, падушкі і карціны. 20 картин представлено, 5 скатертей, которые вышивали наши бабушки. И наши вышивальщицы очень хранят эти реликвии и показывают. Представлено 21 рушник. Для гасцей свята працуюць разнастайныя майстар-класы па народных рамёствах. Тут вучаць вырабляць залатых птушак з саломы і абярэгавую ляльку-неразлучнікі. Вырабляецца гэта лялька з тканіны, нічога складанага тут не патрэбна, чырвоныя ніткі. Кожнае дзейства сабой сімвалізуе нешта, гэта пэўны сэнс. Ляльку такую выраблялі з чыстымі рукамі, чыстымі думкамі. Такі абярэг павінен быў знаходзіцца ў кожнай хаце. Ён нёс усё самае лепшае і добрае ўсім членам сям'і. Са сваёй культурнай спадчынай знаёмяць не толькі беларусы, а і прадстаўнікі іншых краін. Замежныя студэнты Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта правялі майстар-класы па кітайскай каліграфіі і выступілі с творчими номерами. Первый ты лучна рука рендес половина. Так. И это нет. Да, так. Второй мы лучна профессионал бумага. Вот эта бумага, это можно... Я изучаю китайский. Для иероглифы выводить вообще может быть сложно, может быть и нет, смотря для кого. Потому что вообще самое главное запомнить порядок черт. Спасибо вам за проведение этого мероприятия, спасибо организаторам. Я была рада играть на гуджене на этом мероприятии. Я рада, что каждый мог услышать звучание национального инструмента. В мероприятиях приняли участие как наши земляки белорусы, так и иностранные студенты из Республики Конго, Индия, Шри-Ланка, Китай и Туркменистан. У нас состоялись мастер-классы по народным ремеслам, это соломоплетение, нитеплетение, китайская каллиграфия, индийская мехенди. Также состоялся мастер-класс по изучению индийского языка хинди. Этна дазволіла прадстаўнікам розных нацыянальнасцяў падзяліцца часцінкай сваёй культурнай спадчыны і акунуцца ў свет традыцый праз музыку, танец, слова і рамяство. Інна Падрэцкая, Сергей Залынскі, навіны Віцебск. У
Вадалазы-ратаўнікі з Беларусі, России и Казахстана провели сумесную тренировку ў Глыбоцкім раёне. Навучальны семінар прайшоў на возеры Доўгае, самым глыбокім у нашай краіне. Яго яшчэ называюць беларускім Байкалам. Удзел у семінары прынялі каля 60 спецыялістаў. Адпрацавалі бяспечныя метады пошукавых і аварыйна-выратавальных работ з рознай амуніцыяй. Складанасць у тым, што ўсе навыкі трэніруюць ва ўмовах экстрэмальна нізкіх тэмператур. Выратаванне пацярпелых, подводная рэзка і зварка металаў, пад'ём аўтамабіля са дна вадаёма. Задачы розныя. Кожная з такіх сітуацый можа здарыцца ў рэальным жыцці. Таму адпрацоўваць навыкі неабходна пастаянна. Сегодня здесь никто не соревнуется. Никто не бежит друг за другом, никто не хочет оказаться первее и так далее. Сегодня мы обмениваемся опытом. Станции организованы в таком формате, что любая отработка действий в каждой из майн сегодня, она применима не только для наших широт, для Беларуси, но точно так же, как и для Казахстана, и для наших коллег из Российской Федерации. Мы живем и работаем в Московской области, у нас не такие глубокие озера. Ну, максимальная глубина реальную, в которую мы ходили, это 22 метра. В водолазной практике и вообще в условиях глубина считается не только там вода, да, те же самые условия, та же самая нагрузка и тренировочные спуски паракамер. А 100 метров тренировочные спуски паракамер стабильно проходим, никаких проблем не возникает. Водолазы всегда должны поддерживать свой статус, всегда тренироваться. Подъем машины, глубоководные спуски, спуски на тяжелом водолазном снаряжении. Это все применимо, это все необходимо для водолазов. Тем более, если встречаются 3 структуры МЧС, это даже очень хорошо, потому что где-то мы увидели новые. Падчас семінара вадалазы-ратаўнікі таксама ўзгадалі тэорыю, разгледзелі пытанні аховы працы і медыцынскага забеспячэння, вывучылі сучасныя віды амуніцыі, абсталявання і тэхнікі. Асобным пунктам аказання дапамогі калегам, якія апынуліся пад лёдам. Прафесійнае майстэрства ў тым, каб без страт справіцца з любой надзвычайнай сітуацыяй. Сяброўская атмасфера і спартыўны дух, якія аб'ядноўваюць. Абласное спартыўна-мастацкае свята «Віцебская лыжня-2026» сабрала ў гарадку больш за 1500 удзельнікаў і гасцей. У лыжных гонках прынялі ўдзел каманды гарадскіх і раённых выканаўчых камітэтаў, упраўленняў аблвыканкама, прадпрыемстваў і арганізацый паўночнага рэгіёна. Пра тое, як гарадоччына ў чарговы раз стала месцам сілы для аматараў здаровага ладу жыцця, матэрыял Сергея Іскола. Лыжаролерная трасса ва ўрочышчы Вараб'ёвы горы сабрала больш за 1500 гасцей. Спартыўна-мастацкае свята «Віцебская лыжня» – брэнд усёй вобласці. Фестываль праходзіць у атмасферы сумленнай барацьбы і аб'ядноўвае удзельнікаў у одну вялікую команду – команду паўночнага рэгіёна. Сама атмосфера здесь, на этой радушной, красивой земле, она располагает к тому, чтобы спортивные мероприятия здесь проходили на самом высоком организационном уровне. Потому что замечательная лыжо-роллерная трасса, отличная погода, радость от общения с единомышленниками, с людьми, которые разделяют взгляды на общее нашей области, на здоровый образ жизни. Мы хотим всем показать, что здоровый образ жизни, активный образ жизни – это неотъемлемая часть высшего должностного лица. И таким образом мы хотим показать пример нашим гражданам, нашему подрастающему поколению, что в любом, даже самом трудном графике нужно находить время для занятий здоровым образом жизни. Апошняя падрыхтоўка, размінка і вось ён доўгачаканы старт. На дыстанцыі каманды органаў дзяржаўнага кіравання, гарадскіх і раённых выканаўчых камітэтаў, адміністрацыі раёнаў Віцебска, прадпрыемстваў і арганізацый вобласці. Традыцыйны для прыдзвінскага краю спартыўны фестываль прайшоў упершыню пасля 2гадовага перапынку. Паўза была звязана з неспрыяльнымі умовамі надвор'я. Лёгкі мароз і мора снегу сёлета аматарам актыўнага адпачынку прырода па-сапраўднаму спрыяе.
Традыцыйная віцебская лыжня – это форум здорового духу и спорту, нягледзячы на атмосферу сяброўства. Барацьба на дыстанцыі разгортваецца самая сур'ёзная. Яно і зразумела, кожная секунда на вагу золота. Лыжнікаў зараджаюць на перамогу калегі і балельшчыкі, ўзровень дэцыбелаў зашкальвае. Кожная каманда імкнецца паказаць найлепшыя секунды. Пасля фінішу удзельнікаў перапаўняюць эмоцыі, бо галоўнае не вынік, а агульны камандны дух. Гэта на форуме самае каштоўнае. Здесь вот собралось много людей разных возрастов, разных специальностей, разных профессий. Но всех сегодня нас объединяет одно – это любовь к спорту и здоровому образу жизни. Мы сегодня все проявили определенный результат. Кто-то хуже, кто-то лучше. Но сегодня не надо делить на победивших, проигравших. Сегодня я хочу сказать, что победила общая наша дружба, потому что каждый, кто заставил себя встать на лыжи, уже чемпион. Эмоции захлестывают. Это отличное мероприятие. Оно показало, насколько мы едины, насколько у нас сильный командный дух. Несмотря на то, что мы все выступали в роли соперников, но поддержка даже наших соперников, она чувствовалась. Віцебская лыжня – гэта яшчэ і пераадольванне сябе. Удзельнікі змянілі строгія дзелавыя касцюмы на лыжныя і даказалі, для здаровага ладу жыцця няма перашкод. Нават калі ты ўпершыню ў жыцці стаў на лыжы. Эмоции супер положительные, потому что наша городокская земля, с городокской земли она подпитывает, она дает энергию, она дает силы. Поэтому я вот, можно сказать, первый раз на лыжах. И очень старался не подвести свою команду, не упасть. Самое главное – доехать с нужной скоростью. Это круто, это супер. Спартыўна-мастацкае свята не абмежавалася лыжнымі спаборніцтвамі. Госці форуму паспрабавалі свае сілы ў шашках і шахматах, узняцці гіры і перацягванні каната. Акрамя таго, у праграме віктарыны, конкурсы, выязны гандаль і выступленні творчых калектываў. Віцебская лыжня падарыла выдатны настрой кожнаму, хто ў суботні дзень прыехаў у гарадок. І ў чарговы раз пацвердзіла – спорт па-сапраўднаму аб'ядноўвае. Сергей Скол, Станислав Дудин, навіны, Гарадоцкі район. 300 шпакоўняў у пачатку вясны плануюць развесіць спецыялісты віцебскага лясгаса. У бліжэйшы час домікі для крылатак з'явяцца ў лясных угоддзях па ўсім паўночным рэгіёне. Гэта асабліва актуальна напярэдадні вяртання пералётных птушак. Жыллё дапаможа ім выжыць, паспрыяе гнездаванню, росту колькасці і разнастайнасці відаў. Шпакоўні размесцяць у месцах санітарных высечак лесу, а таксама паблізу асяродкаў караеда і іншых шкоднікаў. Гэта дапаможа знішчыць такіх насекомых у лесах в области. Скворечники они отличаются от синичников большими размерами и размерами литка. То есть скворец сама по себе птица покрупнее, соответственно, размер литка будет побольше и размер самого скворечника. Синичники, они по размеру поменьше. Мы их постоянно развешиваем, осматриваем. То есть когда уже птицы вылетают, да, мы смотрим, кто там заселяется. Очищаем их. Да экалагічнай ініцыятывы далучыліся школьнікі і навучэнцы каледжаў. Яны дапамагаюць спецыялістам віцебскага лясгаса вырабляць і развешваць шпакоўні. Спорт – гэта не толькі лічбы на табло, гэта драматургія, якой пазайздросціць любы тэатр. Слёзы шчасця, горыч паражэнняў, нечаканыя развязкі і неверагодная воля да перамогі. Дзе кіпелі самыя гарачыя жарсці і хто стаў галоўным героем спартыўнага тыдня. Усе адказы ў аглядзе Сергея Мисурахіна. Самыми яскравыми спортивными падзеямі на мінулым тыдні, на мой погляд, стали открытое першынство Витебской области по кикбоксингу и по скачках на батуте. Спаборніцтвы па кікбоксингу сабралі боль за 200 спортсменаў з Беларусі і России. Сваё майстэрства ў рынгу прадэманстравалі кадэты, юнакі і юніёры. Мацнейшых выяўлялі ў 4 узроставых групах. Самым малодшым атлетам па 9 гадоў, старэйшым 16. Менавіта да іх самая пільная ўвага з боку трэнераў і спецыялістаў. Старт стаў адным з этапаў падрыхтоўкі да буйных рэспубліканскіх стартаў. Цель и задачи нашего мероприятия, конечно же, это приобретение незаменимой соревновательной практики для наших ребят. Отборочный, он у нас считается как отборочный старт на первенстве Республики Беларусь. Победители и финалисты завоюют право представлять Витебскую область на первенстве Республики Беларусь. Прошлый год выдался отлично, выиграл Кубок мира по кикбоксингу, выполнил норматив мастера спорта. Потом на Новый год был отдых, отдыхали и начинаем потихоньку набирать форму к будущим стартам.
конкуренция будет на всех соревнованиях, все противники по-своему сильные, под каждого надо подстраиваться. Ну, будем работать. Я согнала к этим соревнованиям до 51 килограмма, форму набрала неплохую и хорошо подготовилась к этим соревнованиям. Будет довольно хорошая конкуренция, и я верю в себя, я считаю, что я выиграю. Першынство Рэспублікі Беларусь па кікбоксінгу ў красавіку будзе ладзіцца ў рэспубліканскім цэнтры алімпійскай падрыхтоўкі «Стайкі». Спартсмены Віцебскай вобласці будуць прадстаўлены ва ўсіх вагавых катэгорыях. Адкрытае першынство паўночнага рэгіёна па скачках на батуце сабрало ў абласным цэнтры больш за 70 гімнастаў. Спартсмены выступалі па праграме першых дарослых разрадаў, кандыдатаў і майстроў спорту. Барацьба ішла за месцы ў саставе зборнай вобласці, якая выступіць на рэспубліканскай спартакіядзе спартыўных дзіцяча-юнацкіх школ. Все спортсмены максимально высокого уровня. Здесь можно выпустить норматив кандидата в мастера спорта первый и второй взрослый разряды. Ожидается конкуренция. Здесь также проходит отбор на попадание в сборную команду области на республиканскую спартакиаду. Мне очень нравится этот вид спорта. Я занимаюсь уже более 7 лет. Я выиграла турнир Татьяны Петрене. Хочу выступить хорошо на этих соревнованиях и отобраться на спартакиаду. Готовила программу 8-6 по сложности. Я не пропускал тренировок, ходил, набрал хорошую форму, подготовил сложную программу, 106 баллов, хочу попасть на спартакиаду. Для этого надо выполнить эту программу очень хорошо. На наступным тыдні ў Мінску пройдзе чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па шорт-трэку. Магілёў прыме чэмпіянат краіны па скачках на акрабатычнай дарожцы. У Оршы будуць ладзіцца алімпійскія дні моладзі Беларусі па шахматах. У хакейным розыгрышы падвядуць вынікі гладкага чэмпіянату. Пачну з прадстаўнікоў камандных відаў спорту. У панядзелак у чэмпіянаце Беларусі па хакеі пройдуць апошнія паядынкі гладкага розыгрышу. У гэты дзень аршанскі лакаматыў на выездзе згуляе з гродзенскім Нёманам, а каманда абласнога цэнтра на дамашняй арэне высветліць адносіны з Дынама Маладзечна. Пасля гэтага каманды, якія зоймуць месцы з 7 па 10, правядуць кваліфікацыйныя матчы плэй-оф за 2 путёўкі ў фінал спаборніцтваў. Чвэрцьфінальныя гульні стартуюць 13 сакавіка. У баскетбольным розыгрышы Рубон моладзевая ў падгрупе Б згуляе з Гродна 93. Каманды знаходзяцца на другім і трэцім радках турнірнай табліцы. Можна з упэўненасцю сказаць, што матч прахадным не будзе. Цяпер да іншых тэм. У сераду 4 сакавіка ў Мінску стартуе першынство Рэспублікі Беларусь па стральбе з лука ў памяшканні. Гонар паўночнага рэгіёну ўпершыню будуць абараняць адразу 18 спартсменаў. Таксама ў сталіцы пройдзе чэмпіянат краіны па шорт-трэку. Спрэчку за медалёвы п'едэстал павядуць мінскія і віцебскія конькабежцы. Тым часам у Магілёве пройдзе чэмпіянат Беларусі па скачках на акрабатычнай дарожцы. Напярэдадні ў Віцебску правялі абласныя старты, дзе трэнеры і спецыялісты сфарміравалі зборную, у састаў якой увайшлі 8 спартсменаў. У Оршы 2 сакавіка стартуюць алімпійскія дні моладзі краіны па шахматах. У Віцебску пройдзе першынство вобласці па валейболе. Лідарства аспрэчаць 15-16гадовыя дзяўчаты. На гэтым усё. Такімі былі галоўныя падзеі апошніх 7 дзён. Наперадзе новы працоўны тыдзень. Няхай ён пачнецца для вас лёгка, будзе плённым і сагрэтым першымі прамянямі сакавіцкага сонца. А мы працягнем сачыць за тым, што адбываецца ў паўночным рэгіёне і ўсёй краіне, каб праз тыдзень зноў расказаць вам пра самае цікавае. Дзякуй, што былі з намі. Усяго добрага і да пабачэння.